Ситуація на мяжы Беларусі і Еўразвязу застаецца складаная. У чэргах на выезд з краіны стаяць аўтамабілі, пасажырскі і грузавы транспарт. Найбольшая іх колькасць на адзіным дзейным памежным пераходзе з Польшчаю. Паводле Дзяржпамежкамітэту станам на 8 гадзіну раніцы на пункце пропуску Берасце-Тэрэспаль мінання мяжы чакае 4660 аўтаў і 114 аўтобусаў. Час чакання ў электроннай чарзе для аўтамабіляў складае каля 9 сотняў. Праезд мяжы аўтобусам займае каля 2 дзён. На літоўскім кірунку у пункце пропуску Каменны Лог у чарзе 340 машын, у Беняконях 170. Пры гэтым чэргаў з аўтобусаў няма. Верагодна, гэта звязана з абмежаваннем колькасці рэйсавых аўтобусаў у перавазнікоў Еўралайнс і Менск-Транс па маршруце Менск-Вільня. Пра актуальную сітуацыю на беларуска-польскай мяжы глядзіце наш рэпартаж сёння ў вечаровым выданні «Аб'ектыву». А тым часам Лукашенко пастанавіў стварыць адзінага аператара інтэлектуальнай транспартавай структуры. У сувязі з чым ён падпісаў адпаведны указ. Цяпер за сістэму збору аплаты за праезд па платных дарогах будзе адказваць унітарнае прадпрыемства «Белдор-Сувязь». У задачы арганізацыі будзе ўваходзіць развіццё інтэлектуальнай сістэмы і яе абслугоўвання. Раней кожным кірункам у эксплуатацыі і ўдасканаленні займаліся розныя ведомствы. Аб'яднанне, як зазначана ва ўказе, дазволіць аптымізаваць гэтыя працэсы, укараняць айчынныя распрацоўкі і зменшыць выдаткі праз дубляванне функцыяў па мадэрнізацыі. Ці адаб'ецца гэта на коштах для карыстальнікаў, не ўдакладняецца. У верасні 2024 года былі ўведзеныя новыя тарыфы для транспартавых сродкаў вагою больш за 3,5 тонны. Яны складаюць ад 114 сотых еўра за кіламетр да 171 сотай у залежнасці ад колькасці восей. І гэта без уліку электроннай віньеткі, якая на календарны год каштуе больш як 100 еўра. Лукашенко пахваліўся вынікам сустрэчы з іранскім прэзідэнтам Масудам Пезешкіянам, падпісаннем шэрагу стратэгічных дамоваў супрацы, найперш у гандлі. Аднак што можа стаяць за падпісаннем гэтых дакументаў, якія мэты мае кожны з бакоў? У вечаровым эфіры студыі Белсат распавёў іраніст, доктар Габрэйскага універсітэту ў Іерусаліме Владзімір Месамед. Урывак вашай увазе. Вся история ирано-белорусских отношений – это жонглирование цифрами. Потому что уже во время, я помню, приезда в 2006 году в Минск президента Ахмадинежада, они говорили, что они хотят через год нарастить примерно со 100 до 300 миллионов. А сейчас уже разговор идет о том, что и сам Лукашенко это сказал, что нам миллиард не предел, и нам не предел, собственно говоря, и 3 миллиарда. Поэтому цифры ни о чем не говорят. И важнее здесь, по всей видимости, политической составляющей, что Иран согласен и Белоруссия согласна сотрудничать друг с другом. И вопрос в том, что это политическая связь, которая, в общем, связана с тем, что у Ирана не так много стран, с которыми он может, тем более в Европе, сотрудничать. И, в общем, и у Беларуси тоже, она тоже, так сказать, находится под санкциями тоже. Поэтому это как бы нашли друг друга два одиночества. И вот в этом плане, как бы, они вот под этой политической составляющей, они попытаются развивать все это, хотя у Ирана сейчас очень мало возможностей развивать сотрудничество. Я не знаю, насколько оно будет серьезно, скажем, со стороны Беларуси, но, в общем, ни один из партнеров не обладает какими-то серьезными возможностями для развития сотрудничества. У кантэксце пацяплення стасункаў са Злучанымі Штатамі Беларусь і сапраўды можа выглядаць прывабную для Ірану. Таму замежная дэлегацыя правяла яшчэ шэраг сустрэчаў і з парламентарыямі нашай краіны. Вынікам стала папярэдняя дамоўленасць аб наступным візіце ўвосень старшыні парламенту Ісламскай Рэспублікі Іран. Як зазначыў колішні міністр замежных справаў нашай краіны, а цяпер чалец Савету Рэспублікі Сергей Алейнік, на парадку сустрэчы будуць пытанні ўмацавання супрацы, рэалізацыі дарожных картаў і дамоўленасцяў, якія падпісалі цяпер. Аднак былы дыпламат не стаў раскрываць канкрэтыкі аб развіцці супрацы між парламентамі дзвюх краінаў. Президент Ирана проработал более 4 созывов в парламенте и прекрасно понимает и подчеркнул эту важную роль парламентской дипломатии, которую мы сегодня играем как на двустороннем треке, так и в рамках нашего тесного сотрудничества и продвижения совместных инициатив и усилий на международных площадках для того, чтобы создавать более справедливую систему международных отношений, строить многополярный мир и продвигать наши национальные интересы.
Шакавальны выпадак у Менску. 31-гадовы жыхар сталіцы больш за 4 гады трымаў у няволі пенсіянераў і прымушаў іх займацца жабрацтвам. Спачатку ён абяцаў сталым людзям працу і жытло, але замест гэтага адабраў пашпарты, пагражаў і ўжываў фізічную сілу. Следства ўстанавіла, злачынца стварыў цэлую сістэму пакаранняў. Калі падначаленыя не збіралі вызначанай ім нормы міласціны, абліваў іх ледзяной вадой і выстаўляў на балкон у мінусавую тэмпературу. Паводле праваахоўнікаў, мужчына зарабіў на эксплуатацыі пенсіянераў больш за 60 000 рублёў. Цяпер ён пад вартай. Надзвычайнае здарэнне ў Віцебску. Мужчына напаў з нажом на 17-гадовую дзяўчыну проста ў двары жылога дому. Пацярпелую даставілі ў рэанімацыю. Нападнік, 22-гадовы мясцовы жыхар, таксама шпіталізаваны. Ахвярою ледзьве не стала і маці дзяўчыны. Жанчына паспела ўцячы і звярнуцца ў міліцыю. Праваахоўнікі, якія прыехалі на выклік, на месцы пабачылі мужчыну, які наносіў удары дзяўчыне ножом. Паводле вонкавых прыкметаў, як паведамляюць у ведомстве, ён быў у стане наркатычнага ап'янення, не рэагаваў на патрабаванне кінуць зброю і нават спрабаваў напасці на міліцыянтаў. Оценив реальную угрозу жизни и здоровья, один из милиционеров произвел прицельные выстрелы по нижним конечностям злоумышленника. Задержанному, 22-летнему, ранее судимому за незаконный оборот наркотиков местному жителю, оказана первая помощь и передали бригаде медиков. На Віцебшчыне пенсіянер адправіўся па брусніцы і не заўважыў, як згубіў дарогу. Мужчына сам патэлефанаваў у МНС і ўжо праз 1,5 гадзіны яго знайшлі. Медычная дапамога пенсіянеру не спатрэбілася. А ў Лепельскім раёне аналагічная гісторыя здарылася з пенсіянеркай, якая пайшла ў лес па грыбы. Сястра знікла і паведаміла, што жанчына не вярнулася дадому, а ейны тэлефон застаўся ўдома. Ратавальнікі шукалі жанчыну 6 гадзінаў. Нягледзячы на перажытае, да дактароў звяртацца жанчыне не давялося. Падобна чыноўнікі знайшлі, як вырашыць праблему нястачы камунальных працаўнікоў. Гэтак кіраўніцтва чыгуначнага раёну Гомля атрымала загад, цытата, залучаць жыхароў шматкватэрных дамоў у добраўпарадкаванне дваровых тэрыторыяў. У сітуацыі разбіраліся журналісты нашага сайту. Нашыя калегі пад выглядам прыватных асобаў пацікавіліся ў раённай адміністрацыі, як гэта будзе адбывацца. Паводле адказу чыноўнікаў, ніякіх пастановаў на гэты конт яшчэ не прынята, але людзей дакладна прымушаць не будуць. А толькі, цытата, будуць прасіць грамадзянаў, каб навялі парадак каля свайго дому. Пад канец размовы прадстаўніца адміністрацыі параіла не верыць усяму, пра што кажуць у інтэрнэце. Раней беларусаў абавязвалі скошваць траву на сваіх падворках, нагадваюць нашыя журналісты. Яе даўжыня не можа перавышаць 20 сантыметраў. Пасля гэтага кіраўнікі сельскіх выканкамаў, узброеныя рулеткамі, пачалі інспектаваць участкі і раздаваць прадпісанні. У Дзяржынскім раёне за выкіданне смецця ў неналежным месцы аштрафавалі 9 чалавек. Выявіць парушальнікаў удалося дзякуючы сістэме відэаназірання, перадае тэлеграм-канал «Беларусь за МКАДам». Паводле раённай інспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы наваколля найчасцей да ўтварэння звалак датычныя меншукі, якія маюць лецішчы і дамы за горадам. Яны вывозяць смецце да кантэйнерных пляцовак, якія прызначаныя для жыхароў канкрэтных дамоў ці размешчаных ля прыпынкаў. Нярэдка людзі папросту не ведаюць, што такія дзеянні незаконныя. У ведамстве зазначылі, што жыхары Дзяржынску таксама ігнаруюць правілы вывозу смецця. На першы погляд, гэта царскія брамы нагадваюць сапраўднае золата. Яны зіхацяць і блішчаць на святле. Але насамрэч зробленыя яны з простай саломы. І гэта сапраўдны мастацкі феномен. Даведацца больш пра унікальныя саламяныя брамы можна ў праграме «Няпростыя рэчы» на YouTube-канале «Белсат History», а фрагмент відэа ўжо цяпер. У гэты час і фармуецца унікальная з'ява, вядомая толькі ў беларускай частцы заходняга Палесся – саламяныя царскія брамы. Звычайна царскія брамы робяцца з дрэва і упрыгожваюцца разьбой і выявамі. Разьбу на брамах у больш заможных цэрквах маглі пазалочваць, бо гэты элемент святыні вельмі важны. У цэнтры мастацкай кампазіцыі ён прыцягвае асаблівую ўвагу. Што ж прымусіла сялянаў на Палесе рабіць такія важныя брамы менавіта з саломы? Існуе думка, што саламяныя брамы рабіліся ад беднасці. Але яны хоць і былі танныя з гледзяшча матэрыялу, але дакладна не з гледзяшча выканання. Гэта вельмі шмат работы. Існуе гіпотэза, што феномен саламяных брамаў паўстаў на заходнім Палесе ў часе гвалтоўнага пераводу уніяцкіх цэркваў у праваслаўе ў 1830-х гадах. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі «Белсат». Я ж з вамі развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».